Удзельнікам гурта «Нізкі» Сергею Кольшу, Дмітрию Халяўкіну і салісту Александру Ільіну прысудзілі хатнюю хімію. Пра гэта паведамляецца на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна». Нагадаю, музыкаў абвінавачвалі ва ўдзеле у гэтак званых несанкцыяваных масавых акцыях пратэсту. З вами аб'ектыў Віталь Бабін. Вітаю і на пачатак коротка пра галоўнае за гэтую пятніцу. Маскоўскі ваяж Лукашэнкі дыктатар адказаў на пытанне, ці будзе Беларусь ваяваць на баку Расіі супраць Украіны, ды прапанаваў свае паслугі ў мірных перамовах. Лукашенко ў гэтым сэнсе такая ў яго роля узмацняльніка расійскай прапаганды, расійскіх прапагандысцкіх наратываў. Ордэн Гагарына ад Пуціна і ўвасабленню скульптуры. Як у дзень касманаўтыкі ушаноўваюць беларускую Марыну Васілеўскую. Вы сур'ёзна? То бок каўбасы завесці ў космас, каб паглядзець, як яны себе павядуць, мне гэта проста не ўкладаецца ў галаве. Цэны пайшлі ў гору. З пачатку года жыццё беларусаў падаражэла ў сярэднім ужо больш чым на 2%. Зараз на інфляцыю ўплываюць не толькі цэны, якія мы бачым у крамах, цэны нейкіх прыватных прадпрыемстваў, а таксама цэны і на дзяржаўныя паслугі, якія рэгулююцца дзяржавай. І яны ў першую чаргу растуць. Другі дзень у Маскве Лукашенко зноў гаварыў пра мір ва ўкраіне, а таксама выказаўся наконт удзелу беларускага войска ў баявых дзеяннях, у тым ліку супраць краінаў НАТО. Таму працягне Ірына Юр'ева. Я же не отказываю, что мы соагрессоры. Мы с Путиным агрессоры. Вы же знаете, нас куда-то в суд, еще куда-то хотят. Каждый делает свое дело. Хоць Лукашенко і прызнаў сябе агрэсарам, ён заявіў, што ваяваць ва ўкраіне не збіраецца. Больш за тое, зноў заклікаў да мірных перамоваў. Маўляў, цяпер для гэтага ёсць усё неабходнае. Галоўная ўмова – удзел Расіі. Они могут там договориться только, как усилить эскалацию этого конфликта. Без России какой может быть мирный там процесс? Не может быть мирного процесса. Без удзелу Расіі сёлета ў чэрвені мусіць прайсці мірная канферэнцыя аб Украіне ў Швейцарыі. Менавіта пра гэтую мову на пачатку года заяўляў Уладзімір Зяленскі. Лукашенка ж прапанаваў вярнуцца да гэтак званай стамбульскай дамовы, праект якой прадстаўнікі Кіева і Масквы нібыта падрыхтавалі падчас перамоваў у сакавіку 2022 года, хаця ўкраінскі бок зняпраўджвае існаванне гэтага дакументу. У яго такая функція расійскую рыторыку прасоўваць. Вось прасоўваць гэты наратыў менавіта на захад. Вось глядзіце, замест таго, каб дапамагаць Украіне, вось можа ёсць магчымасць дамовіцца. Давайте там правядзем нейкія перамовы. А гэта ўсё разлічана на тое, што дапамогі заходняй не будзе, і Расія зможа сваіх мэтаў дасягнуць. Пры гэтым мэты захапіць Еўропу, запэўніў Лукашенка, у іх з Пуціным няма. Таму беларускі дыктатар абурыўся вайсковай падрыхтоўкай за заходнімі межамі Беларусі. Прынамсі, дыслакацыяй нямецкіх жаўнераў у Літве. Першы кантынгент войскаў прыбыў днямі ў Вільню. Хаця на пачатку красавіка Лукашенка заяўляў, што Беларусь рыхтуецца да вайны, а ва ўзброеных сілах дагэтуль працягваюць правяраць баявую гатовасць, у тым ліку ў памежных з краінамі еўразвязу рэгіёнах. Ці зацікаўлены Лукашенко ў вайне супраць захада? Не, ён не зацікаўлены. Паколькі ён разумее, што будзе выкарыстоўвацца беларускі рэсурс, што будзе выкарыстоўвацца беларуская армія, што баявыя дзеянні будуць на тэрыторыі Беларусі. Іншае пытанне, ці вырашае ён нешта ў гэтай сітуацыі? Думаю, што не вырашае. Што ж да заходніх санкцыяў, ту сітуацыю ў эканоміцы на фоне абмежаванняў Лукашенка назваў, цытата, цярпімаю. Маўляў, рынак ёсць, рэсурсы ёсць, ды імпартазамяшчэнне працуе. Хаця прынамсі з беларускім прамысловым экспартам у Расію не ўсё так добра. На нядаўняй нарадзе Лукашенка казаў, што вытворцы губляюць там пазіцыі, бо іх тавары саступаюць у якасці аналагам. Лукашенко робіць добрую міну пры дрэннай гульні. Ён разумее наступствы санкцыйнай палітыкі, якія, безумоўна, маюць свой эфект на эканоміку Беларусі. Прычынай гэтаму з'яўляецца самадзейнасць захавання Лукашэнкі. Ён рэпрэсуе беларусаў, ён захапіў грамадзянскі самалёт, здзейсніў фактычна тэрарыстычны акт, ён падтрымаў агрэсію супраць Украіны.
Праз санкцыі рэжым Лукашэнкі вымушаны вазіць некаторыя грузы праз расійскія парты. Прынамсі, калійныя ўгнаенні, якія да лютага 2022 года ішлі ў асноўным праз Клайпедскі порт. Цяпер іх адпраўляюць пераважна праз тэрміналы вялікага порту ў Санкт-Пецярбурзе. А на сустрэчы з Пуціным Лукашенка заявіў і пра перспектывы працы праз паўночны марскі шлях. Але ці выгадная такая альтэрнатыва? Калі мы паглядзім лагістыку дастаўкі падобных тавараў, напрыклад, у паўночныя порты Расійскай Федэрацыі, то працягласць дастаўкі абсалютна несупаставімая з працягласці пастаўкі ў порт Клайпеды. Значыцца, і выдаткі на лагістыку вельмі вялікі. Раней Лукашенко патрабаваў ад сваіх чыноўнікаў фарсіраваць будаўніцтва беларускіх партоў у Расіі. Аднак на якой стадыі гэтая праца цяпер, ні ён, ні Пуцін не ўдакладнілі. Ірына Юр'ева, Белсат. Сёлета дзень касманаўтыкі ў Беларусі адзначаюць з помпай, бо з арбіты вярнулася першая беларуская касманаўтка. Марыну Васілеўскую ўзнагародзілі зоркай героя і прысвячаюць песні, а прапаганда ў захапленні кажа «Космас наш». Чым займалася на арбіце спадарня Васілеўская, якую ролю адыгралі беларусы ў асваенні космасу, ды якія касмічныя выклікі стаяць агулам перад чалавецтвам? Андрэй Сульчыц. Зорка героя ад Лукашэнкі, ордэн Гагарына ад Пуціна. Першую беларускую касманаўтку абсыпаюць узнагародамі. Прапаганда ў захапленні. Пра Марыну Васілеўскую аператыўна пішуць песні. Нам расскажите, какая же она в иллюминаторе. Билборды «Космос наш», челленджи и флешмобы. Сёлетний день космонавтики у Беларуси. Коллектив детской железной дороги имени Константина Сергеевича Заслонова сердечно поздравляет вас с Днем космонавтики. У горадні з нагоды свята запустили ракету с творожными сырками на борте. И на парашюте будет спускаться сырок, а дети повинны будут бегче найти. Кто знает, того и сырок. Старт! Калі ж сур'ёзна, то выхадцы з нашай краіны ў розныя гады адыгрывалі важную ролю ў асваенні космасу. Казімір Семянович першым апісаў ідэю шматступеневай ракеты. Сямён Косберг распрацаваў рухавік для палёту Гагарына. Барыс Кіт распрацоўваў паліва для палёту на месяц. Паводле гісторыка Алексея Ластоўскага, цяпер беларусам дакрануцца да космасу можна двума спосабамі. Або эміграваць у краіну з моцную касмічную праграмаю. Альбо іншы шлях, это падобнае, што адбываецца зараз, калі такая вялікая дзяржава выкарыстоўвае касмічную праграму як такі магчымасць падтрымання добрых стасункаў са сваімі сатэлітамі. Што дуже любіў, напрыклад, Савецкі Саюз, калі запускаў усіх прадстаўнікоў савецкіх рэспублік у космас, потым прадстаўнікоў усіх саюзных дзяржаў і гэта далей. Гэтак у савецкі і постсавецкі час у космас лёталі беларусы Пётр Клімук, Уладзімір Кавалёнак і Олег Навіцкі. Што да цяперашняй місіі Васілеўскай, то паводле Акадэміі навук на МКС яна вывучала культываванне і захоўванне узораў прабіятычных штамаў, малочна-кіслотных мікраарганізмаў і біфідабактэрыяў ва ўмовах касмічнага палёту. Яна проста праверыла, ці можна зрабіць йогурт звычайны, як звычайная хатняя гаспадыня. Многія з іх робяць па некалькі разоў йогурт у умовах зямлі, а тут яна зрабіла гэта ў космасе. Па-першае. Па-другое, яна завезла каўбасы з інстытута мяса-малочнай прамысловасці праверыць, як яны себе павядуць у бязважкасці. У шырокім свеце ў той жа час распрацоўваюць больш амбітныя касмічныя праекты. Китай наметился на полет за пределы гелиосферы в межзвездное пространство. Это неправильно говорить, что это за пределы Солнечной системы, но все равно это очень и очень далеко. 100 астрономических единиц. Астрономическая единица – это расстояние от Солнца до Земли. Это в несколько раз дальше, чем до Плутона. Амерыканцы ж плануюць палёт чалавека на месяц, упершыню за больш як паўстагоддзя. І нават збудаваць там базу. У маштабным праекце пад назваю «Артэміс» разам з нас абяруць удзел касмічныя агенцтвы Еўразвязу, Канады і Японіі. А
кампанія Ілона Маска SpaceX праз 5 гадоў плануе палёт чалавека на Марс. Марсіянскія амбіцыі мае і Роскосмос. Няўжо і зеркалёты неўзабаве стануць рэальнасцю? Но, к сожалению, все это крайне далеко от реализации. И самое главное, у нас нет никакой потребности в создании подобных устройств. Поэтому на нашей жизни, наверное, мы будем свидетелями только освоения Солнечной системы, если не произойдет какой-то прорыв в познании законов физики. Зрэшты, палёт Гагарына таксама калісьці здаваўся цудам. Андрей Сульжыц, Белсат. Наталью Качанову абралі старшынёю Савету Рэспублікі. За ейную кандыдатуру прагаласавалі адзінагалосна. Для Качановай гэта другі тэрмін на пасадзе. Верхнюю палату нацыянальнага сходу яна ўзначальвае з 2019-го. Качанова ў сістэме дзяржаўнага кіравання з 2002 года займала пасаду старшыні Новаполацкага гарвыканкаму, была намесніцаю прэм'ер-міністра і кіравала адміністрацыяй Лукашэнкі. С конца 2020 года Качанова пад санкцыямі Еўразвязу, з лета 21-го пад санкцыямі Злучаных Штатаў. Паводле дзейнага заканадаўства ў выпадку смерці Лукашэнкі яго абавязкі маюць перайсці менавіта Качановай як старшыні Савету Рэспублікі. Рэдакцыя Белсату праз свае крыніцы атрымала ліст ад палітзняволенай Кацярыны Новікавай. Яна напісала пра тое, як жорстка яе затрымлівалі і як ёй цяпер жывецца. Пра тое, што адвакаты ніякія. Што медычнай дапамогі амаль няма, як і ліставання, забаранілі нават малюнкі. З падрабязнасцямі Марына Яновіч. Білі па галаве і зневажалі як маглі. Шакавальныя факты прывяла Кацярына Новікава ў лісце з калоніі. Зроблены гэты допіс чамусьці на кавалку туалетнай паперы. Чаму ён напісаны на такой паперы? Я не разумею, ніхто не разумее. Але почерк гэта яе, таму гэта сапраўды пісала яна. Што там адбылося? Як гэты ліст трапіў, увогуле выйшаў за сцены СІЗА? Гэта нейкі цуд. Сябры Кацярыны, атрымаўшы ліст, зразумелі, гэта крык аб дапамозе. Дзяўчыну фактычна забіваюць, таму і пастанавілі агучыць. Падчас затрымання мяне біў супрацоўнік Губазік Васілевіч Іван. Потым везлі на рэвалюцыйную 3 і ставілі на сцяг. Білі ўсім кабінетам. Сказалі, што гэта за маё інтэрв'ю, канал і за мае палымяныя звароты. Я упала з другога паверху ложка, галавой аб драўляную лаву. Здымак зрабілі, але больш за месяц не паведамляюць выніку. Кацярыну Новікову схапілі на пачатку мінулага лета. Асудзілі паводле 7 артыкулаў на 6,5 гадоў калоніі і прызначылі вялікі штраф за тое, што яна нібыта замінала працаваць міліцыянтам і зневажала іх. Насамрэч, за актыўную грамадзянскую пазіцыю. Вельмі абвостранае пачуццё справядлівасці. І вось яшчэ тады на Акресціна гэта стала зразумела. Таму вось гэтыя 7 артыкулаў, якія робяць з яе нейкую неверагодную злачынцу. Такія ж выпрабаванні выпалі на лёс іншых жанчын, асуджаных за антылукашэнкаўскую дзейнасць. Пра тое, як беларускі мусяць выжываць за кратамі, ішлося падчас тэматычнай онлайн-дыскусіі. Про Марию Колесникову несколько человек подтвердили информацию, что у нее очень сильные проблемы со здоровьем, что у нее есть проблемы с высоким давлением также, и что ей не оказывают медицинскую помощь, что она очень ослаблена. Некаторыя сродкі ўздзеяння на апанентак рэжыму балюча б'юць па сем'ях і дзецях палітзняволеных. Прямо в колонию, например, приходит прокурор с письмом, что женщина под декрет номер 18 попадает, ее лишают родительских прав, детей отправляют в приют, либо кто-то из родственников берет под опеку. Все это делается под давлением, в том числе подписать на помилование. У такіх выпадках закон прымушае зняволеных плаціць аліменты на ўласнае дзіця. Таму па заканчэнні турэмнага тэрміну іх чакае вялізарны доўг. Марына Яновіч, Белсат. Адрозніваць рэжым Лукашэнкі ад беларускага народу і дапамагчы ў вызваленні палітвязняў. Пра гэта казала Святлана Ціхановская падчас выступу на Дельфійскім эканамічным форуме, што праходзіць у Грэцыі. Абраная прэзідэнтка заклікала міжнародную супольнасць больш актыўна ўводзіць санкцыі супраць рэжыму і ў той жа час падтрымліваць беларусаў. Без вольнай незалежнай Беларусі будзе існаваць сталая пагроза для Украіны і іншых нашых суседзяў. Не варта недаацэньваць стратэгічнага значэння Беларусі. Вы не можете пакінуць беларускага пытання на потым. Не забывайцеся пра наш народ.
Падчас Дельфійскага эканамічнага форуму Святлана Ціхановская сустрэлася ў прыватнасці з міністрам замежных спраў Польшы Радославам Сікорскім, якому падзякавала за ягоны моцны голас у падтрыманні вольнай Беларусі на міжнароднай арэне беларусаў у Польшы. Палітыкі абмеркавалі пагрозы Лукашэнкі на адрас Польшы, большее абмежаванне транзіту санкцыйных тавараў праз беларуска-польскую мяжу, праблему атрымання польскіх візаў для беларусаў, працяг падтрымання польскім урадам грамадзянскай супольнасці і незалежных медыа, у тым ліку нашага тэлеканалу. Тым часам еўразвяз мае сур'ёзна паставіцца да пагрозы нелегальнай міграцыі. Пра гэта напярэдадні заявіў польскі прэм'ер Дональд Туск. У сваю чаргу Лукашенка паскардзіўся Пуціну на заходніх суседзяў, маўляў, яны выкідваюць трупы мігрантаў на мяжу. Ці чакаць абвастрэння крызісу і як новыя плыні мігрантаў паўплываюць на жыццё беларусаў, высвятляў Вітаў Ціўчык. Трупы под снегом. Лукашенко паскардзіўся Путину на палякаў, літоўцаў і латышоў, традыцыйна абвінаваціўшы іх у забойствах. Забор выбрасывают к нам на границу. Сейчас снег растаял, обнажились, трупы валяются прямо на границе. Літаральна ў панядзелак узурпатар згадваў усё той самы снег. Зачем нам врать? Посмотрите, сколько трупов валяется сегодня на границе. Снег сошел? Ужас, мне каждое утро докладывают. И что больше выкидывают? У Польши ж до лукашенковской дезинформации призвычайная. Снег уже давно исчез. Я не знаю, в каком мире живет Лукашенко, но уже давно у нас и в Беларуси весна. Тогда все это странно, но не впервые. Может, возраст такой. Напярэдадні прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск на сустрэчы з эстонскай калегай Каяй Калас заявіў пра сігналы, якія сведчаць, што рэжым Лукашэнкі рыхтуе эскалацыю мігранцкага крызісу. Я тлумачу і заклікаў усіх наших еўрапейскіх партнёраў ставіцца да нелегальнай міграцыі як да рэальнага прыярытэту, каб увесь еўрапейскі звяз, не толькі Польша, прызнаў неабходнасць абароны нашай тэрыторыі, абароны мяжы, кантролю мяжы. Вялікі мігранцкі крызіс на мяжы Беларусі з краінамі еўразвязу распачаўся ўвосень 2021. Раней Лукашенко адкрыта казаў, што перастане ахоўваць мяжу у адказ на санкцыі, уведзеныя за фальсіфікацыю выбараў, масавыя рэпрэсіі і пасадку самалёта Ryanair. Заходнія краіны наўпрост абвінавачваюць рэжым у выкарыстанні мігрантаў для гібрыдных атакаў. Усё гэта прывяло да новых санкцыяў, пабудовы памежных платоў, а таксама да закрыцця памежных пераходаў на мяжы з Польшчай, Літвой і Латвіяй. У сукупнасці з чыгуначнай і авіяцыйнай блакадай паездкі беларусаў на захад сталіся выпрабаваннем са шматгадзіннымі чэргамі, а нярэдка і дадатковымі сотнямі кіламетраў дарогі. Вядома, і Пуціну, і Лукашэнку, што на мігрантаў, што на простых беларусаў, цалкам напляваць. І ўсе мы тут разам ад гэтага церпім. Таму вельмі важна памятаць, хто ў гэтым вінаваты. Вінаваты не мігранты, вінаваты ў першую чаргу не Еўропа, вінаваты Лукашенко і Пуцін, якія гэта прадукуюць. Разам з тым, аналітык Вадзім Мажэйка мяркуе, варта было б чакаць ад заходніх суседзяў больш канцэптуальных рашэнняў, бо стварэнне чэргаў на межах не спрыяе ані Беларусі, ані краінам Еўрапейскага звязу. Аднак польскі эксперт Каміль Клысінскі не бачыць падставаў для аптымізму. Самым положительным вариантом на данный момент при такой политике Минска и России, и Москвы является сохранение того, что есть. Цяпер паміж Беларусю і Польшчай працуе толькі адзін пераход для пасажырскага злучэння – Берасце-Тэрасполь. Віталд Ціўчык, Белсат. Палова адсотка настолькі ў Беларусі выраслі цэны за сакавік. Растуць жа кошты з месяца ў месяц, нягледзячы на цэнавы мараторый. Як вынікае з заяў Лукашэнкі, адмаўляцца ад штучнага стрымлівання цэнаў у Беларусі не збіраюцца. Да чаго гэта прывядзе, разбіраўся Алесь Яшченко. Смотрите, какие цены на помидоры. У нас прям поставщик. Республика Беларусь. Цены, якія літаральна кусаюцца. Помидоры они по 15 выкидывают, вон, огурцы по 10. Че? Не дапамаглі нават агурковыя нарады на найвышэйшым узроўні. И декабрь, январь, февраль, март мы закроем своими огурцами. Своими? Ну цены у тебя растут.
І не толькі на агуркі. Паводле Белстату за сакавік спажывецкія цэны выраслі на 0,5%. Калі ж лічыць ад пачатку года, то рост склаў больш за 2%. Гэтак гародніна падаражэла на 1,3%, кураціна на 1,1%. Настолькі ж у цане дадала вопратка. На 1% вырас кошт на алкагольныя напоі, настолькі ж падаражэлі лекі. На інфляцыю ўплываюць не толькі цэны, якія мы бачым у крамах, цэны нейкіх прыватных прадпрыемстваў, а таксама цэны і на дзяржаўныя паслугі, якія рэгулююцца дзяржавай. І яны ў першую чаргу растуць і растуць значна хутчэй, чым была пастаўлена та сама планка, якая была на гэты год. Жорсткае рэгуляванне цэнаў Лукашенко ўвёў у восень 2022-го. Тады інфляцыя скокнула вышэй за 13,5%. Тыя намаганні, якія былі па рэгуляванню кошта, прывялі к таму, што 2% былі забраны ад коштаў, але яны ж былі забраны і ў гандляроў, і ў вытворцаў. Таму ніякіх пазітыўных наступстваў гэтае рэгуляванне ў Беларусі, канешне, не мае. Пры гэтым вайна з цэнамі зрабілася чарговую прычынаю ціску на прадпрымальнікаў і пасярэднікаў. Дзясяткі крымінальных справаў. Як стала вядома напярэдадні, суд у Магілёве да 3 гадоў з адтэрмінаваннем на 2 гады і штрафу ў 16 000 рублёў прыгаварыў дырэктар акцыянернага таварыства «Шэдар Плюс». Прычына – продаж сацыяльна значнай гародніны па завышаных цэнах. Мы чуем на апошняй нарадзе той же па прамысловасці, што нібыта народ не заўважае эканамічнага ціску, але з іншага боку хочацца сказаць, што на макраэканамічным узроўні эканамісты і фінансісты мы это выдатна заўважаем. Таксама, як гэта заўважаюць і тыя прадпрымальнікі, якія зараз падпадаюць пад вось гэтыя арышты. Пры гэтым адмаўляцца ад рэгулявання цэнаў Лукашенко не збіраецца. Прынамсі, гэта вынікае з ягонага выступу на ўсё той жа нядаўняй нарадзе аб развіцці прамысловасці. Господи, не знаю уже, чем закончится эпопея с регулированием цен. Но если правительство не провалит, это будет уникальная операция в рыночной, так сказать, экономике. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю плануе, што інфляцыя па выніках гэтага года не перавысіць 6%. Але калі цэны будуць расці з хуткасцю першых 3 месяцаў, то атрымаем прырост коштаў амаль на 9%. Якой жа будзе інфляцыя? Мы зараз побачым, пачнецца сезон і урожайны, і пойдуць цэны ўніз і на агародніну, і на садавіну. Вось таму будуць карэкціроўкі гэтай сезонныя, і можна, ў прынцыпе, выйсці. Іншая справа, што ці варта браць на такога кшталту арыенціроўкі менавіта са статыстыкі Белстату. Найбольш жа значна ў сакавіку выраслі цэны на турыстычныя паслугі, большым на 7% у параўнанні з лютым. Алесь Яшченко, Белсат. Резонансная справа аб забойстве жонкі былога міністра, якая шакавала Казахстан, стала падставай для прыняцця там закону аб супрацьдзеянні хатняму гвалту. У трагічнай гісторыі і асаблівасцях дакументу разбіралася Кацярына Гардзеева. У Казахстане под ціскам грамадскасці прынялі закон аб супрацьдзеянні хатняму гвалту. Гэта адбылося на фоне рэзананснай справы аб забойстве, якую разглядае суд. На лаве падсудных былы міністр эканомікі краіны Куандык Бишимбаев, ахвяра ягоная жонка. Этот резонанс, он очень напугал наших чиновников, депутатов, и, безусловно, это последствия резонанса. Это наше мнение правозащитников, потому что с 2019 года, с конца 2019 года мы добивались принятия закона. Паводле звестак справы Бишимбаев забіў жонку ў рэстаране, што належыць ягонай сям'і. Нягледзячы на відэа з камеру, які зафіксавалі момант забойства, Бишимбаев віны не прызнае і адзначае, што на агрэсіўныя дзеянні яго справакавала сама ахвяра. А мой вопрос? Хорошо. Новы закон крыміналізуе артыкулы аб пабоях і прычыненні лёгкай шкоды здароўю. За іх агрэсарам пагражае штраф і арышт. Калі раней за гэтыя дзеянні агрэсару штрафавалі на $80, то цяпер суму значна павялічылі да $650. Тэрмін арышту паднялі з 10 дзён да 25. Таксама ўвялі крымінальную адказнасць за давядзенне да самагубства. То, что мы сейчас добились в первую очередь, это криминализация побоев и легкого вреда здоровью. Это то, что было самым трудным, потому что все эти годы мы говорили именно об этом. Но, конечно, есть еще нормы, над которыми надо работать, которые обязательно нужно добавлять к этому закону. И я просто думаю, что будем идти
какими-то последовательными шагами. Штогод ад хатняга гвалту ў Казахстане гінуць не менш за 80 жанчын. 150 атрымліваюць сур'ёзныя раненні, больш за 4000 сярэднія і лёгкія траўмы. Пры гэтым ахвяры амаль не звяртаюцца ў паліцыю. За год туды паступае толькі 300 заяваў. Жанчыны скардзяцца, што паліцыя неахвотна працуюць з такімі зваротамі, а некаторыя мясцовыя дэпутаты увогуле прапануюць судзіць ахвяру разам з агрэсарам. У нашым заканадаўстве і грамадстве ёсць панятак правакатар. У гэтым кантэксце жанчына таксама павінна несці адказнасць. Ці варта трымаць мужчыну ў адзіночнай камеры 15 дзён? Калі яго прызнаюць вінаватым, я думаю, што ягоную жонку таксама варта змясціць у адзіночную камеру. У Беларусі закон аб супрадзеянні хатняму гвалту мог быць прыняты яшчэ ў 2018. Дакумент мусіў абараняць ахвяру ахоўным прадпісаннем, што забараняла б агрэсару набліжацца да яе. Таксама законапраект мусіў абавязаць злачынцаў праходзіць спецыяльную карэкцыйную праграму. Он был нужен, потому что проблема домашнего насилия в Беларуси стоит очень остро. И, к сожалению, это было как и в 2000-х, так и в 2018 году, так и сейчас. И этот законопроект, это тот законопроект, который, в принципе, к сожалению, был актуален для Беларуси всегда. Потому что огромное количество семей распадается из-за домашнего насилия в Беларуси, огромное количество женщин страдают от домашнего насилия, огромное количество женщин сидят за самооборону от домашнего насилия. Неабходныя праўкі ў заканадаўства распрацоўваюцца Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. Тады, у 2018-м, кіраўнік управлення прафілактыкі грамадскай бяспекі Олег Каразей адзначаў. Гвалт у сям'і – гэта дзеянні фізічнага, псіхалагічнага і сэксуальнага характару, але міжнародныя падыходы вылучаюць яшчэ і эканамічны гвалт, а ў нас яго няма. Мы прапаноўваем увесці гэты панятак. Дзяржава павінна даваць абарону сваім грамадзянам, якія сутыкаюцца з гвалтам. Трэба падтрымліваць НДА, якія змагаюцца з гвалтам, і трэба ўводзіць пакаранне за ўсе віды гвалту ў сям'і. Але законапраект быў жорстка раскрытыкаваны Лукашенком і ў выніку адхілены. Все это дурь, взятая прежде всего с Запада. И вы можете не переживать, и народ пусть не волнуется. Мы будем исходить исключительно из собственных интересов, наших традиций, белорусских, славянских традиций. Огромное количество мужчин в Беларуси заинтересованы в том, чтобы данный закон не принимался. Огромное количество чиновников в Беларуси – это люди, которые совершают домашнее насилие. И огромное количество людей, которые имеют какую-то власть в Беларуси, это также те люди, которым абсолютно невыгодно принятие такого законопроекта. Паводле інфармацыі МУС, штогодна ў Беларусі фіксуецца каля 80 тысяч выпадкаў хатняга гвалту. Пры гэтым толькі 21 тысяча агрэсараў трапіла на ўлік міліцыі. Кожнае трэцяе забойства жанчын у краіне і кожнае чацвёртае цялеснае пашкоджанне здзяйсняецца рукамі сваякоў. Кожнае чацвёртае жаночае самагубства таксама адбываецца на глебе хатняга гвалту. Пры гэтым новых спробаў вярнуць працу над законапраектам, які б абараняў беларусак ад хатніх агрэсараў, не рабілася. Шмат якія НДА, што дапамагалі ахвярам хатняга гвалту, прызнаныя незаконнымі і спынілі працу ўнутры краіны. Кацярына Гардзеева, Белсат.